Цікавасць украінскага грамадства да сёлетняй выбарчай кампаніі вельмі высокая. Зарэгістраваная рэкордная колькасць назіральнікаў за ходам выбарчай кампаніі, як нацыянальныя, так і міжнародныя місіі. Я знаходжуся ў місіі Animal у якасці доўгатэрмінового назіральніка. Мой рэгіён, за які я адказваю, гэта Хмельніцкая вобласць. Менавіта ў якасці доўгатэрмінового назіральніка і на першым туры, і на другім. Менавіта да самого канца выбараў. Разам са мной працуе яшчэ адзін сябра маёй каманды. І зараз до нас далучились кароткатэрміновыя назіральнікі, брыфінг для которых вось зараз адбываецца. У апошні дзень агітацыі толькі некаторыя кандыдаты праводзілі працу з выбаршчыкамі на вуліцах Кіева, ставілі намёты, раздавалі друкаваную прадукцыю з праграмамі кандыдатаў. Мінакі асаблівай цікавасці да гэтага не праяўлялі, ажыятажу не было. Асноўная барацьба паміж кандыдатамі ўсё ж разгортвалася на тэлебачанні і ў інтэрнэце. Мелі месца і рэдкія выпадкі правядзення акцый супраць некаторых кандыдатаў, якія ладзіліся грамадскімі арганізацыямі. Таксама некаторыя кандыдаты актыўна карысталіся магчымасцю данесці да выбарцаў сваю праграму і пазіцыю непасрэдна праз сустрэчы з грамадзянамі. Напярэдадні дня галасавання украінская праваабарончая арганізацыя «Апора» правяла прэс-канферэнцыю па выніках назірання за ходам выбарчай кампаніі. Яны адзначылі шэраг парушэнняў выбарчага заканадаўства. Гэта і выпадкі агітацыі асобамі, якія не мелі на гэта законнага права, і выкарыстанне адміністрацыйнага рэсурсу, і выпадкі псавання агітацыйнай рэкламы і білбордаў кандыдатаў-апанентаў. Наші спостерігачі фактично в кожному регіоні фіксували заяви або звернення до них з боку різних кандидатів і представників щодо підкупу з боку конкурентів. Кандидатами активно використовувалася реклама на вулицях. У день тишини і день голосування, коли агітація заборонена, можна було побачити банери, які не зміщають прямої інформації про кандидатів, але вони виконані у стилістиці і кольорах їх виборчої кампанії. В эту предвыборную кампанию зарегистрировано было рекордное количество кандидатов в президенты – 39 кандидатов. В эту кампанию зарегистрировано 139 общественных организаций, которые наблюдают за избирательным процессом. Некоторые из них имеют представителя на каждом избирательном участке, хотя до 2019 года об этих наблюдательных организациях никто не имел ни знаний, ни представлений, они нигде не проявляли себя публично. Довер украинцев до сёлетней выборчай кампании довольно высокий. Мінакі на вуліцах адзначаюць, што выбары сталі больш празрыстымі і лічаць выбары ў сваёй краіне самымі дэмакратычнымі з усіх краін постсавецкай прасторы. Кандыдатаў на пост прэзідэнта 39, таму кожны выбарца атрымаў вельмі даўгі бюлетэнь. У 20 гадзін выбарчыя ўчасткі зачыняюцца. Сябры выбарчай камісіі пачынаюць працу па падліку галасоў. 242. Выбары ва ўкраіне праходзяць галосна. Ніхто не замінае працы назіральнікаў і СМІ. Гэта тычыцца і выбарчых участкаў, нават падчас падліку галасоў. Па выніках першага тура выбарчай кампаніі ва ўкраіне АБСЕ 1 красавіка ладзіла вялікую прэс-канферэнцыю. На ёй адзначана, што выбарчая кампанія прайшла галосна і свабодна. Парушэнні былі, але на вынікі галасавання яны паўплываць не маглі. Выбары прызналі дэмакратычнымі.